У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале «Белсат». У студыі для вас працуе Вольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў, дзе навіны па-беларуску і без цэнзуры. Байкот несумленным выборам. А што на гэта патэнцыйныя кандыдаты? Я не буду сниматься с выборов. Калі Европа открыется для белорусов? Много раз мы всегда сказали, что предложений и рекомендаций Всемирной организации здравоохранения от 12 апреля, если не ошибаюсь, надо следовать, надо сделать. Амаль нічыя. Вынікі прэзідэнцкіх выбараў у Польшчы. Няроўныя ўмовы ўдзелу ў выбарчай гонцы, дыскрэдытацыя ды пераслед наймацнейшых канкурэнтаў Лукашэнкі, рэпрэсіі ды запалохванне выбарцаў. У такіх умовах не могуць адбыцца сумленныя выбары. Партыя БНФ заклікала ўсіх патэнцыйных кандыдатаў не быць саўдзельнікамі злачынства і адмовіцца ад удзелу ў кампаніі. Што на гэта тыя, ад рашэння якіх залежыць лёс сёлетніх выбараў, высвятляла Юлія Цяльпук. Найстарэйшая партыя Беларусі заклікае пакінуць Лукашэнку самога ў сёлетняй кампаніі на знак пратэсту коронавыбарам ва ўмовах рэпрэсіяў. Альтэрнатыўная супраць. Я не буду сниматься с выборов, потому что белорусское законодательство сегодня предусматривает возможность проведения выборов президента Республики Беларусь с одним кандидатам. Былая депутатка Івалученка на кандидата наведала горадню, каб падтрымаць сябра сваёй ініцыятыўнай групы Ежы Грыгенча. Данное мероприятие не санкционировано. За удзел у ланцугу солидарности яго осудили на 10 сотняў. Этими судами они стараются просто запугать простых людей. Актыўным жа даюць сотні, адбываць якія змусяць бліжэй да выбараў, лічыць спадар Ежы. І ўсцяж штрафуюць. Гэтак таксама ў горадні за прысутнасць на гэтым мосце 540 рублёў прысудзілі прадстаўніцы ініцыятыўнай групы Святланы Тихановской, Юлии Карначовой. Цирк – это очередные мои 20 базовых. Ни за что. Сегодня очередной раз мы посмотрели, как работает наша судебная система. Колькасць палітычных зняволеных у Беларусі склала 25 чалавек. Апошняга праваабарончая супольнасць дадала сёння. Гэта адміністратар сацыяльных сетак кампаніі «Страна для жизни» Дмітрый Попов. Праваабаронцы кампаніі «За справядлівыя выбары» падлічылі, што ад пачатку сёлетняй кампаніі затрыманыя былі прынамсі 703 асобы. Іх пераслед мы звязваем менавіта з рэалізацыяй іх права на кіраванне сваёй краінам шляхам удзелу ў выбарах, што абсалютна недапушчальна. Апроч рэпрэсіяў, праваабаронцы звяртаюць увагу на недэмакратычнасць і непразрыстасць выбарчых працэдур. Я баюся, што мы можам не пабачыць у выбарчых бюлетэнях ні Бабарыку, ні Ціхановскую. Цэпкала, я думаю, што мы дакладна там не пабачым. ЦВК адхіліла, як несапраўдныя 85 тысяч подпісаў за Цэпкалу. І хоць людзі праз інтэрнэт пацвердзілі больш за 50 тысячаў, атрымалі адказ. Выбарчае заканадаўства не прадугледжвае працэдуры пераправеркі подпісу выбарніка паводле ягонага патрабавання. Няма таксама прававых падставаў для задавальнення звароту выбарнікаў з просьбай улічыць іх подпіс у выпадку, калі яго не ўлічылі. Але штаб Цэпкалы не думае пра байкот. Працягвае змаганне за рэгістрацыю. Для нас самое, в принципе, галоўнае, што у Валерія Цэпкала хапае подпісаў для рэгістрацыі яго кандыдатам у прэзідэнты. По подпісам основная прэтэнзія, там 90% до наших подпісаў, тая, што дата пастаўлена выбаршчыкам не собственнаручна. У штабе Цэпкалы абураюцца, што такую праверку подпісаў праводзілі толькі ў адносінах дваіх кандыдатаў. Яго і Віктара Бабарыкі, што лічыць дыскрымінацыяй. У ЦВК ад іх паступіла скарга на парушэнне тэрытарыяльных камісіяў пры правяранні. На паседжанні ўжо заўтра даведаемся, ці галоўная камісія прыме іхныя аргументы пад увагу. І паглядзім, каго ўсё ж зарэгіструе Лідія Ярмошына. Юлія Цяльпук, Белсат. Калі краіны еўразвязу адкрыюцца для беларусаў? Пытанне надалей без адказу. Уезд беларусам забараніла Угоршчына, а заўтра могуць перагледзець правілы выдачы для нас латвійскіх візаў. І хоць еўрапейцы да сябе не пускаюць, але дапамагаюць нам сродкамі аховы ад каронавіруса. Падрабязней Ірына Дарафійчук.
Маски і рэспіратары, медычныя халаты і акуляры. Амаль 500 000 адзінак сродкаў індывідуальнай аховы перадалі медыкам Меншчыны прадстаўнікі Еўразвязу. Сёння дапамогу прымаў Менскі абласны супрацьтуберкулёзны дыспансер, перапрафіляваны для лекавання хворых на COVID-19. Несмотря на то, что мы видим значительный спад инфекций, мы не можем прогнозировать, что будет дальше, что будет завтра, через месяц. Поэтому мы должны быть всегда готовы к тому, что будет новый наплыв инфекций. Мы должны быть готовы защищать своих сотрудников. Сродкі засцярогі закупила Сусветная арганізацыя здароўя на грошы, што вылучыла для дапамогі Беларусі Аб'яднаная Еўропа. Прадстаўнік Еўразвязу падкрэсліў, што Беларусь недастаткова ўвагі надае рэкамендацыям САЗ у змаганні з каронавірусам. К сожалению, только маленькая часть этих рекомендаций была сделана. Это жалко, потому что мне кажется, что реакция на кризис могла бы еще быть лучше, если были бы конкретные инструкции правительства по поводу этого кризиса. Сусветная арганізацыя здароўя, аналізуючы сітуацыю ў Беларусі, кіруецца афіцыйнымі лічбамі, якія падае Міністэрства аховы здароўя. Мы видим в последнее время стабилизацию и снижение новых случаев. Это, конечно, обнадеживает. Еще один важный показатель, на который мы обращаем внимание, это загруженность коечного и госпитального фонда. Мы не наблюдали перегруженности системы здравоохранения до такой степени, чтобы кто-либо оказался, скажем так, вне пределов стационара, в то время как он нуждался. Паводле афіцыйных звестак, сітуацыя з COVID-19 у Беларусі мае станоўчую дынаміку. Колькасць новых выпадкаў змяншаецца. Цягам апошніх сотняў іх зарэгістравалі 182. Але беларусы ў стабілізацыю сітуацыі не вераць. Нет! Еще все больницы заложены больными. Нет, конечно, не закончилось, просто все утихло, и поэтому все уже такие на лайте ходят. А так, конечно, все еще существует. Мы еще не болели, а родственники, да, переболели. Нет, конечно. И не только в Бресте, во всем мире она не кончилась. Паводле САЗ, штодзённа коронавірусам у свеце заражаюцца больш за 66 000 чалавек. Праз павелічэнне колькасці новых выпадкаў у шэрагу краінаў карантинныя захады вяртаюць. У Балгарыі абмежавалі правядзенне масавых імпрэзаў, а ў Харватыі ды некаторых рэгіёнах Іспаніі зноў зрабілі абавязковым нашэнне масак у закрытых памяшканнях. Объявляется минута молчания в память казахстанцев, ставших жертвами пандемии коронавируса. У Казахстане абвесцілі дзень агульнанацыянальнай жалобы ў памяць пра ахвяраў каронавіруса. У Маскве ж карантинныя захады, наадварот, часткова здымаюцца. А ў Маскоўскім дзяржаўным медычным універсітэце імя Сечанова абвесцілі, што вынайшлі вакцину от коронавируса. Вакцина должна вызывать иммунный ответ такой же, как вызывает новая коронавирусная инфекция. При этом в самой вакцине коронавирусной инфекции не содержится, то есть нет самого вируса. Нямецкія і брытанскія навукоўцы, якія даследуюць інфекцыю, прыйшлі да высновы, што імунітэт хутка зніжаецца. І ўжо праз 3 месяцы пасля хваробы толькі кожны 6-ы можа напоўніцу супрацьстаяць коронавірусу. Ірына Дарафейчук, Белсат. Прэзідэнцкія выбары ў Польшчы, вынік якіх немагчыма было прадказаць. Цяпер жа, калі вядомыя лічбы галасоў, палова палякаў адчувае перамогу, а другая палова – горыч пройгрышу. Што ж падзяліла Польшчу, высвятляў Александр Папко. Прэзідэнцкі палац у Варшаве не зменіць гаспадара. У другім туры прэзідэнцкіх выбараў кансерватар Анджэй Дуда перамог ліберала Рафала Часкоўскага з мінімальнаю перавагай – 51% супраць 49%. Як мінімум 3 гады до наступных парламенцкіх выбараў партыя «Закон і справядлівасць» будзе аднаасобна вызначаць палітыку Польшчы. Кансерватарам належыць і фатэль прэзідэнта, і парламенцкая большасць. Калі я каго-небудзь абразіў сваімі дзеяннямі або словамі цягам 5 гадоў, не толькі падчас кампаніі, прашу прыняць мае прабачэнне. Я хачу цяпер і з гэтага месца ўжо сёння запрасіць у прэзідэнцкі палац спадара Рафала Часкоўскага з ягоную жонкаю. Кампанію апанента Анджэя Дуды, мэра Варшавы Рафала Часкоўскага, правалам аналітыкі не лічаць. Усяго за 2 месяцы прадстаўніку ліберальнай грамадзянскай платформы ўдалося згуртаваць апанентаў партыі ўлады. Я перакананы, што мы зменім Польшчу. Калі мы прачнуліся, то нас ніхто зноў не пагрузіць у спячку. Мы будзем змагацца ўвесь гэты час, і мы пераможам, я ўпэўнены. Папулярнасць «Закон і справядлівасць» заваявала дзякуючы шчодрай сацыяльнай дапамозе ды абароне традыцыйных каштоўнасцяў. Апаненты вінаваты
абвінаваціць партыю Ярослава Качынскага ў падпарадкаванні грамадскіх медыяў і судовай сістэмы, а таксама ў пагаршэнні стасункаў з Брусэлем. Сваім выборам кіраваемся. Я прагаласаваў за чалавека, чые каштоўнасці супадаюць з маімі. Гэта хрысціянскія каштоўнасці, сям'я і абарона жыцця. Я галасавала за свайго прэзідэнта, якога вельмі паважаю. Ён робіць усё для бедных, не толькі для багатых. Урад браў удзел у кампаніі на баку прэзідэнта. Так быць не павінна. Сацыяльнымі праграмамі яны купілі сабе галасы. Хто атрымае перамогу, не было ясна да раніцы. Галасы лічылі выбарчыя камісіі, якія складаюцца з прадстаўнікоў абодвух кандыдатаў. Яўка была рэкордная – 68%, і дасягнулі яе без вядомага ў нас адміністрацыйнага прымусу. Галасаванне, хутчэй за ўсё, так можна акрэсліць тое, што адбываецца ў Беларусі і Расіі. Это выключна інструмент утрымання аўтарытарнай улады. Адкрытасць польскіх выбараў кантрастуе з рэферэндумам, што абнуліў прэзідэнцкія тэрміны Владзіміра Пуціна, або выбарчую кампанію ў Беларусі, дзе спіс палітвязняў папоўнілі 22 палітыкі і грамадскія актывісты. Возможно, не все видят все бюллетени, но обычно есть 3-4 членов участка, которые видят, каждый из них видит тот же самый бюллетень. Потому нету такой проблемы, чтобы что-то как бы прошло не так. Они всегда пересчитываются другими. Наступным разам польскія лібералы ды кансерватары сыдуцца ў паядынку ў 2023 годзе на мясцовых і парламенцкіх выбарах. Александр Попко, Белсад. У Мінску агучылі вырак арганізатарам і удзельнікам дамоўленых матчаў нацыянальных футбольнага ды валейбольнага чэмпіянатаў. Усяго на лаве падсудных апынуліся 20 чалавек. Усе падрабязнасці у Александра Пуцілы. Крымінальная справа за дамоўленыя матчы рэдкая з'ява для нашай краіны, і яе ўзнікненне да, напрыклад, італьянскай карупцыі не мае ніякага значэння, але знайшліся і тыя, хто пажадаў укласці свае вольныя грошы ў наш футбольны чэмпіянат і зусім не з мэтаю падняць яго на ўзровень. В частности, обвиняемому Козлову назначено окончательное наказание по совокупности преступлений в виде лишения свободы на срок 2 года с отбыванием наказания в исправительной колонии в условиях усиленного режима. Суд доказаў, што Козлову не толькі браў грошы, але і арганізоўваў злачынныя схемы. Усяго перад судом паўсталі 20 чалавек, усіх іх прызналі вінаватымі ў подкупе удзельнікаў спаборніцтваў, спробе подкупу, а таксама звязаным з махлярскім авалоданнем грашыма букмекерскіх кантораў. Спартоўцам прысудзілі розныя тэрміны гэтак званай хіміі, папраўчыя і грамадскія работы, а таксама буйныя штрафы. Усяго ў справе разглядаліся 16 дамоўленых матчаў, з іх 15 футбольных и 1 волейбольный поединок. По-своему, в глобальном смысле, конечно же, это недостаток денег. Многие клубы в бедственном положении, многие не могут себе позволить заплатить зарплату, в том числе до полугода там, задержки, поэтому игроки так получается, что некоторые идут на такие вот крайние меры. Апошняя гучная справа аб дамоўленых матчах мела месца 3 гады таму. Тады на лаве падсудных апынуліся 15 спартоўцаў, але жыццё не ўсіх вучыць як след. Александра Пуціла, Белсад. Вернікі ў даўжніках перад дзяржавою. Мінскія ўлады патрабуюць ад чырвонага касцёлу выплаты падаткаў памерам 156 тысяч рублёў. Касцёл святых Сымона і Аліны назваў гэткую суму непад'ёмную. Такі доўг з'явіўся ўсяго за 6 месяцаў, і з кожным наступным сума будзе павышацца. Як паведаміў адзін са святароў чырвонага касцёла ксёндз Станіслаў Станіўскі, сталічныя ўлады штомесяц налічваюць святыні прыблізна 13 тысячаў рублёў за амартызацыю касцёлу і падаткі за карыстанне зямлёю. Святары распачалі збор подпісаў пад зваротам да Александра Лукашэнкі, каб святыню перадалі на баланс касцельнага камітэту. Кіраўніцтва касцёлу ўжо звярталася ў мінскі гарвыканкам з просьбаю не забіраць святыні і не ўводзіць новага падатку на зямлю. Улады адмовілі на той падставе, што будынак здаецца вернікам у арэнду. Вадаспад у сваіх кватэрах пабачылі жыхары Віцебску. Заліло адразу 4 паверхі. Рамонтныя службы развялі рукамі і сказалі, што яны не ў стане спыніць дажджу. Падрабязнасці у Кірыла Смяглікава. Праліўны дождж, але не на вуліцы, а ва ўласнай кватэры. Жыхары дому 64 па Маскоўскім праспекце ў Віцебску цяпер з трывогаю глядзяць прагноз надвор'я. Бо калі перадаюць дажджы, гэта азначае, што неўзабаве у жыхароў пачнуцца праблемы. Здесь все заливает вот эту площадь всю. А основной поток идет, совсем поток сильный идет, а по краям тоже. Чуть слабее, но тоже.
Вот ванна. Ванна еще тоже никак не может высохнуть. Паводле спадарыні Надзей, сёлета першы раз яе кватэру затапіла 1 ліпеня, але праблемы з працяканнямі былі ўжо раней. ЖУ приходила, чтобы выяснить причину. Они решили, что дело в крыше, и стали ремонтировать крышу. Крышу вроде отремонтировали, но проблема не решилась. Значит, вопрос в другом, не в крыше, а, видимо, во внутренней сливной трубе. Тое, што зліў у 9павярховіку не працуе нармальна, ускосна пацвярджае той факт, што цекчы на галаву жыхароў не перастае яшчэ некалькі гадзінаў пасля дажджу. Мы подали заявление, они пришли, сделали опись предварительной и сказали, пройдет 10 дней без дождя, мы придем составлять иск, это первые мероприятия, которые они предложили, составлять иск о нанесенном ущербе. Аднак гэтым летам у Віцебску такога, каб 10 дзён запар не было дажджоў, пакуль не было. Кватэру суседкі Надзеі, якая жыве паверхам ніжэй і якая падзялілася відэа ў сацыяльных сетках, моцна заліла на купальскую ноч. Аварийка приехала только в 3 ночи. Все, что нам сделала аварийка, это сорвала замок, посмотрела, что ливневка у нас работает, сказала, что это крыша. В итоге крыша у нас в идеальном состоянии, нету никаких трещин. И мы сами проводим свои какие-то экспертизы и догадываемся, что это какие-то проблемы с ливневкой. Жыхары наракаюць, што прыйсці і нешта направіць камунальнікі пакуль не спяшаюцца. Чуюць толькі абяцанні. Спрабавалі ў ЖКГ номер 9 паказаць відэа таго, што адбываецца. Сакратар толькі адмахнулася. Глядзець, мне кажа, там няма чаго. Мы таксама спрабавалі датэлефанавацца кіраўніцы ЖЭУ номер 9, але ніхто не падняў слухаўкі. Сёння ж ранкам жыльцоў злашчаснага дома ў Віцебску заліла зноў. Кірал Смеглікаў, Белсат. Калі палохацца, то толькі моўчкі. Каб зменшыць распаўсюд каронавіруса, у японскім парку атракцыёнаў пасажырам амерыканскіх горак забаранілі крычаць. Працаўнікі парку паказалі прыклад і пракаціліся на атракцыёне з каменнымі тварамі. Японская вытрымка без каментара. Тэмпература паветра на гэтым тыдні будзе на 2-5 градусаў ніжэй за кліматычную норму. Чаго чакаць заўтра, пабачым пры зімгнення на нашай мапе. А я на гэтым развітваюся. Бывайце шчаслівыя, беражыце сябе.